Штогод у красавіку, калі грамадскасць узгадвае пра аварыю на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі каля вёскі Лешна, адбываецца мітынг, прысвечаны гэтай сумнай даце. 26 красавіка 1986 года на 4-м энергаблоку ў гарадку Прыпяць адбыліся 2 цеплавыя выбухі, якія разбурылі актыўную зону рэактара. Пасля аварыі многія жыхары з заброджаных раёнаў перасяліліся на новыя месцы, пусцілі вёскі і шмат населеных пунктаў назаўсёды зніклі з карты Беларусі. У ліквідацыі наступстваў аварыі на Чарнобыльскай станцыі прымалі ў той час удзел каля 600 000 савецкіх грамадзян. У заражаных радыёнуклідамі зонах працавалі ваеннаслужачыя, медыкі, вучоныя, вартавальнікі, будаўнікі, вадзіцелі, прадстаўнікі самых розных прафесій. На мітынгу ў Лешна уручалі і памятныя медалі ліквідатарам. Проходя срочную службу в 1986 году, нас с Алтайского края перебросили для ликвидации Чернобыльской аварии. И это был с 22 мая по 19 сентября. Радиационная химическая разведка. В принципе, все этим сказано. Помнится цветущий город Припять, майский, каштаны, пионы, красивейший город, качели, карусели и тишина. Попал я туда в июне 1986 года по приказу командования. Я был военнослужащий полка правительственной связи в городе Ровно. Капитаном я тогда был юным. Вот. Потом и поехали мы туда выполнять задачу по обеспечению правительственной связи Государственной комиссии по ликвидации последствий. Вот мы выполняли задачу в самом городе Чернобыле, улица Советская, где была находилась правительственная комиссия. Вот мы ее обеспечивали. В течение, я был там в течение 2 недель. Потому что так как мы перебрали свое там радиацию, нас отправили, нас меняли, ну, как говорится, по-хорошему. Ночью город оставался совершенно пустым. Оставалась только охрана и мы. И все. Остальные все выезжали в зону отчуждения. Макаров на 30-километровую зону, там была база. Сёння ў Беларусі дзейнічае маштабная праграма па ўзнаўленню заброджаных тэрыторый і рэалізуецца шмат сацыяльных, медыцынскіх і аздараўленчых мерапрыемстваў. Таксама гэтай памятнай даце прысвячаецца шэраг сустрэч, лекцый, дыялогавых пляцовак у розных установах раёна. А на мітынгу за супакой душ усіх ахвяр Чарнобыля, чые жыцці заўчасна забрала прамянёвая хвароба, памаліўся настаяцель прыходу храма святой жываначальнай троіцы ў аграгарадку Лебедзева Мікалай Лашченка. Удзельнікі мітынгу ушанавалі іх памяць хвілінай маўчання. Прадстаўнікі органаў улады, сілавога блока, працоўных калектываў грамадскіх арганізацый, педагогі і школьнікі усклалі жывыя кветкі і вянкі да помніка. Алла Маркелова, Дмітрый Пяцёнак, МКТБ.